explorers, pioneers. You said science is about admitting... Цяга да даследавання ў нас у крыві гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. Добрый дзень, шаноўныя слухачы, рады вас вітаць у праграме, якая прысвечана грамадзянскай навуцы. Это размовы пра складаныя рэчы простай мовай, пра важныя навуковыя экалагічныя пытанні, якія ўплываюць ужо сёння на наша паўсядзённае жыццё. У папярэднім выпуску мы размаўлялі пра тое, як фарміравалася міжнародная сістэма кліматычных дамоў. Сёння пераходзім ад глобальнага ўзроўню да рэгіянальнага. Паразмаўляем пра Еўрапейскі Саюз і пра тое, чаму ЕС лічыцца найбольш жорсткім кліматычным рэгулятарам у свеце, што такое вядомы усім зялёны лад і навошта Еўропе закон аб клімаце. А таксама паразмаўляем пра тое, як працуюць механізмы вуглевадароднай кампенсацыі ўнутры ЕС. І пра ўсе гэтыя пытанні мы паразмаўляем з нашым экспертам Уладзімірам Зуевым, кіраўніком фонду «Неруш Натура». Уладзімір, добры дзень. Добрый дзень. Часта кажуць, што Еўрапейскі Саюз – гэта кліматычны заканадаўца свету. Чаму так? Таму што Еўрапейскі Саюз пайшоў далей за ўсіх. Еўрасаюз не проста падпісаў парыжскае пагадненне, а пераўтварыў кліматычныя мэты ў падрабязную сістэму законаў. У Еўрапейскім Саюзе клімат – гэта не дадатак да эканомікі, а наадварот. Эканоміка падладжваецца пад кліматычныя мэты. Можна сказаць, што гэта такі стандарт на сённяшні дзень, так? Так, і кліматычны рэжым Еўрапейскага Саюза, ён стаў глобальным арыенцірам. Іншыя краіны капіруюць гэта, і адаптуюць да свайго нацыянальнага заканадаўства. І асабліва таму, што Еўрапейскі Саюз – гэта адзін з найбуйнейшых рынкаў у свеце, і калі ты хочаш з імі гандляваць, ты так і інакш сутыкаешся з яго кліматычнымі правіламі. А калі кажуць пра вось гэтыя кліматычныя змены, кліматычнае права ў дачыненні да Еўрапейскага Саюза, гучыць такая назва – зялёны курс ці зялёны лад. Што гэта такое? Зялёны курс, або у Еўропе ўжываюць European Green Deal – гэта стратэгія трансфармацыі ўсёй эканомікі краін Еўрапейскага Саюза, і яго асноўная мэта – гэта кліматычная нейтральнасць да 2050 года. Але гэта тычыцца ў першую чаргу энергетыкі. Не, важна зразумець, што зялёны лад ён ахоплівае і энергетыку, канешне, але і прамысловасць, транспарт, сельскую лясную гаспадарку, будаўніцтва, фінансы і нават адукацыю. То есть гэта стратэгія, па якой будуюцца праграмы як на еўрапейскім, так і на нацыянальных узроўнях, распрацоўваюцца планы, законы, стандарты, якія цягнуць эканоміку ў адзін бок. То бок гэта не нейкі там ідэал зялёны, а канкрэтны план ужо. Так, абсалютна, з канкрэтнымі тэрмінамі, лічбамі і абавязкамі. Ключавы элемент у гэтай сістэме закон аб клімаце. Што гэта такое і навошта ён патрэбен? Закон аб клімаце, які быў прыняты ў Еўрапейскім Саюзе ў 2021 годзе, ён зрабіў кліматычную нейтральнасць юрыдычна абавязковай для ўсіх краін. Гэта значыць, што мэта кліматычнай нейтральнасці да 2050 года гэта не дэкларацыя, а ўжо абавязак для Еўрапейскага Саюза і яго дзяржаў-членаў. А што замацавана ў гэтым законе? Па-першае, як я ўжо сказаў, кліматычная нейтральнасць да 2050 года. Гэта азначае, што ніякіх выкідаў вуглекіслага газу і або іншых парніковых газаў, а таксама мінус 55% выкідаў да 2030 года. Па-другое, у ім замацаваны гэта абавязковыя механізмы, гэта маніторынг, справаздачнасць і карэкцыя палітык па ходу іх укаранення. І галоўнае, гэта база для нацыянальных законаў у краінах Еўрапейскага Саюзу. Яшчэ ёсць адзін таксама вядомы механізм, калі мы кажам пра зялёны курс Еўрапейскага Саюза, гэта сістэма гандлю выкідамі парніковых газаў. Што гэта за механізмы, як ён працуе?
Ну, ідэя вельмі простая. Выкіды парніковых газаў маюць сваю цэну. Еўрапейскі саюз усталёўвае агульны ліміт, каб дайсці да кліматычнай нейтральнасці, каб знізіць гэтыя выкіды, устаноўлівае на кожны год ліміт. А кампаніі атрымліваюць або купляюць квоты і могуць імі гандляваць. І гэта ўжо пачало працаваць? Так, і з кожным этапам, з кожным годам усё больш жорстка і жорстка, таму што квотаў становіцца менш, кошт выкідаў расце, і брудная вытворчасць, яна проста губляе сваю выгаду. І гэта застаўляе канцэрны, фірмы укараняць новыя тэхналогіі без выкідаў парніковых газаў. І вось гэта сістэма гандлю выкідамі, гэта па сутнасці становіцца такім эканамічным прымусам для дэкарбанізацыі эканомікі. Ну добра, але гэта на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза. А такі самы канцэрн ці ён не можа перанесці вытворчасць па-за ЕС і адтуль прывозіць тавары і ўжо не плаціць нейкія гэтыя квоты. Але тут распрацаваны так званы механізм трансгранічнага вугляроднага рэгулявання CBAM. Калі проста, калі ў краіне, напрыклад, Індыя, або Беларусь, або тая ж самая Украіна, якая пастаўляе сталь у Еўропу, няма аналагічных правіл, то пры імпарце гэтых матэрыялаў у ЕС даведзецца даплаціць за выкіды. Але хто плаціць і за што? Імпарцёры пэўных тавараў, той же сталі, або, напрыклад, алюміній, цэмент, сінтэтычнае ўгнаенне, электраэнергія. То есть яны ўсе маюць свой вугляродны след. То есть вытворчасць гэтых матэрыялаў, яна утварае пэўную аб'ём парніковых газаў. І таму гэтыя імпарцёры, яны вымушаны лічыць вугляродны след свайго тавара і купляць спецыяльныя сертыфікаты. А чаму гэта важна для краін з-па-за Еўрапейскага Саюза? Таму што Еўрапейскі Саюз, ён фактычна экспартуе сваё кліматычнае права, і вось гэты механізм трансгранічнага гандлю, ён ужо стаў прыкладам для іншых краін. І падобныя механізмы абмяркоўваюцца ў іншых рэгіёнах і ўведзены, шмат у якіх ужо введзена, напрыклад, нават у той жа Індыі або ў Кітаі. Уладзімір, гэта выглядае даволі такой жорсткай сістэмай, якая змушае да пэўных зменаў. А што вось менавіта рабіць людзям, рэгіёнам, дзе, скажам, цяжкая сітуацыя эканамічная, людзі губляюць працу? Но тут з'яўляецца якраз канцэпцыя справядлівага пераходу, якая разглядаецца як на нацыянальным узроўні, так, напрыклад, і рэгіянальным, у тым жа самай Польшчы, у вугальных рэгіёнах, дзе ідзе трансфармацыя вугальнай прамысловасці ў іншым накірунку. І ідэя вельмі простая, што кліматычная палітыка, яна не павінна разбураць супольнасці. Яна наадварот павінна змяняць гэтай супольнасці ў лепшы бок. Але гэта тычыцца ў першую чаргу краін Еўрапейскага Саюза, так? Так, і гэта замацавана ў праве Еўрапейскага Саюза, і яно мае рэальныя механізмы рэалізацыі. Напрыклад, гэта фонд справядлівага пераходу, сацыяльна-кліматычны фонд, яны дзейнічаюць, дарэчы, і ў той жа самай Польшчы. І грошы з гэтых фондаў, якія фарміруюцца за кошт унёскаў еўрапейскіх краін, яны ідуць на перанавучанне людзей, якія звальняюцца, напрыклад, з тых жа самых вугальных шахт або з неэфектыўных металургічных заводаў. Яны ідуць на стварэнне новых працоўных месцаў і трансфармацыю рэгіёну. І ў шмат якіх рэгіёнах Польшчы гэта ўжо добра назіраецца, напрыклад, у тым жа самым Катавіцы, які з металургічнага цэнтра ператвараецца ў цэнтр новай эканомікі. І ось нават адукацыйныя праграмы ў Еўрапейскім Саюзе, яны перабудоўваюцца пад гэтыя новыя патрэбы. А, напрыклад, гэта файна, але гэта тычыцца якраз Еўрасаюза. А што з такімі краінамі, як Беларусь? Там же ж такіх праграм няма, і такой падтрымкі няма. Калі яны хочуць, каб прадукцыя гэтых краін была канкурэнтназдольная на еўрапейскім рынку, яны могуць падаваць свае заяўкі ў гэтыя фонды трансфармацыі, і пра гэта мы паговорым у наступных лекцыях. Але тады яшчэ такое пытанне. Вось ці на вашу думку, ці не захутка Еўрапейскі Саюз увёў гэты зялёны курс і вось гэты закон аб клімаце, таму што і ўнутры ЕС ёсць таксама крытыкі гэтага курсу, кажучы, што гэта захутка і што гэта пазбаўляе еўрапейскую эканоміку канкурэнтнай здольнасці. Я лічу, што нават запозна, таму што выкіды ад прамысловых прадпрыемстваў, парніковых газаў менавіта, як у Еўрапейскім Саюзе, так і ў іншых краінах, якія пастаўляюць шмат якія рэсурсы, сталь, цэмент, алюміній, нават электраэнергію, яны спрыяюць гэтым зменам.
І адначасовы бізнес-прыбытак ад быццам бы таннай сыравіны ён не кампенсуецца стабілізацыяй навакольнага асяроддзя і нашага клімату. Так што мы гэта запозна робім, і трэба было гэта ўсё рабіць для выратавання нашай планеты. Дзякуй вялікі, Уладзімир. Калі падсумаваць нашу размову, то трэба зазначыць, што Еўрапейскі Саюз гэта першае такое міждзяржаўнае ўтварэнне ў свеце, якое стварыла вельмі дэтальную і жорсткую кліматычную сістэму. Кірунак задае так званы зялёны курс, і закон аб клімаце робіць абавязковым заяўленыя мэты, пра якія казаў на сённяшні эксперт. Гэта дасягненне кліматычнай нейтральнасці. Таксама ёсць ужо дзейнічаюць механізмы, гэта фінансавыя механізмы, але якія рэгулююць папросту выкіды і робяць так, каб фірмам эканамічна аплочвалася быць інавацыйнымі у пытанні клімату і экалогіі. Наступным выпуску мы хацелі бы паговорыць пра тое, як гэтыя правілы ўплываюць на краіны па-за Еўрапейскім Саюзам і што гэта значыць ужо на такім нацыянальным узроўні канкрэтных дзяржаў. Дзякуй вялікі за размову. Да сустрэчы. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about many more. Цяга да даследавання ў нас у крыві гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. All right.